У новым выпуску вы побачыце, як я схадзіў на экскурсію CD Projekt Red. Это тыя, якія робяць Вядзьмара гульні. На жаль, там нельга было здымаць, але я раскажу, што я там побачыў і што яны нам падарылі. Таксама раскажу, як трэба есці халаднік, з чым, і самае галоўнае, як я легалізаваўся ў Польшчы. То бок, як я атрымаў ВНЖ нарэшце. Вось, таму... Ой... Это ён вам кажа, што глядзіце, подписывайтесь, пішыце ўжо каментары, ставьте падабайкі і ўсё. Паехалі! Сябры, учора ведаеце, дзе быў? Вы не поверыце. Быў у CD Projekt Red. Карацей, хто не ведае, гэта кампанія, якая займаецца вырабам гульняў, і гэта Ведьмак, Вядзьмар, Ведьмін, як хочаце, і гэта Кіберпанк, ну і яшчэ там нейкія іх праекты, але Вядзьмар 3 для мяне гэта просто, гэта канон, хацеў сказаць. Гэта такі прапрацаваны сусвет. Я памятаю, як мае сябры гралі ў першага і другога, ось гэты такі трохкутны Ведьмін, там гэты краснолюды, я тады не граў, просто глядзеў. Вось, не граў, гуляў, не гуляў, вось. Карацей, як все пачалося? Моя знаёмая прапанавала нам спачатку, мне і з Вікай пайсці, там что-то Friends and Family, гэтая кампанія вось праводзіць для сваіх супрацоўнікаў, а моя знаёмая там працуе. Вось. Міла, вітанкі, дзякую яшчэ раз. Вось. І потым я з сваім сябрам шоў і расказаў, што мы пойдзем з Вікай. І ён такі: «О, я так даўно хачу туды». Вось, ось такое я ў Вікі спытаў, і яны памяняліся месцамі, і мы учора вось пайшлі. Што тут стаіць за скрыня? Давайте з яе пачнем. А потым я раскажу, што я там бачыў. Там не было не дазволена здымаць відэа. Вось, там можна было у некалькіх месцах зрабіць фоткі. Карацей, я штосьці там раскажу, свае ўражанні, але на выхадзе яны далі такія вось скрыні гіганцкія, просто агромністыя скрыні ад CD Projekt Red. І зараз мы глянем, што там. Так, ну і давайте, я буду глядзець вам у вочы, дастаю штосьці вялікае. Фіксик, что ты так в этой скрыне уже доколупливаешься? Матка босс. Гляньте, что тут. Я думаю, будут налепочки некие. Думаю, может налепочки, стикер-паки. Ну, в сенсі, вядома, в такой скрыне. Короче, тут ось такие 3 запцацки. Понюхай. Китай. Ёсць платформа, такая пляцовочка, на якую, напэўна. І вось такая штука, такі мотоцикл. Напэўна, гэта... Так. І бачу, 10 дюра. Стоять. Ну, напевно, так. Я більше не ведаю, куди його можна присунути. Ну все, где поставишь? Все можно на OLX выставлять. Покрути-ка. Прикольно. Зустрічайте. Ля, ти шо ти? Ну, вельмик, слухайте. Ну, пригожа. І розкажу вам, що ми там бачили вчора. 2 години натягнулося. Нам показали спочатку презентацію, порозказували історію компанії, а потім нас повели, гэта самое было, мне здається, самое цікаве, тому що воно було інтерактивне у Mockup Studio.
То бок там показвалася, як вось людзі ў такіх касцюмах, на якія налеплены датчыкі, так, з захопам рухаў. Як увогуле ўсё гэта прапрацоўваецца. І там быў экран, дзе проста была фізіка рухаў, дзе кропкі, намечана як там косці умоўна, у чалавека все там лініі, як у старых гэтых флеш-гульнях. А з іншага боку быў экран, дзе была ўжо графіка ведзьмара, вось як вы граеце ў трэцяга, ён там вогнішча было, там штосьці сцена, там пень, все такое. І чалавек быў, на якім быў гэты касцюм. І ён хадзіў, паказваў, як там все працуе, як ты гэта ось бачыш на экране на адным, потым ужывую, і бачыш, як гэта ў Ведзьміне все прапрацавана. Божахна, гэта... Ну, такія кайфы. Ну, і вядома, што ў тэкстуры ён увайшоў і стаяў у сцяне. Меч дзесьці сярод рукі быў. Паказалі рэквізіты, як там і ўсё. Так, мошка. Налетели тут мошки, слухайте, лето, уже мошки нават на камеру летаюць. І потым пахадзілі па всякіх пляцоўках, там сілоўні іх мясцовы паказалі, увесь кампус, на дах зайшлі, там была вельмі такая чаловая, яшчэ быў заход сонца, уявіце. І на даху знаходзіцца пляцоўка для гульні ў баскет... Да здрысні ты! Пляцоўка... Курвы, бляха. Знаходзіцца пляцоўка для гульні ў баскетбол, вось. Можа было еще пиццулі поесть. Я уже поехал, мы поехали дакладней. Вось. Что яшчэ было цікавага? Некалькі месцаў показали з антуражам Ведьміна. Да и слухайте, яны просто здзекуюцца. А з антуражам Ведьміна і показали з антуражам этого кіберпанка, в які не гуляў. Może pogulaj. Camcorder taki to pasowało. A, no tak. Najwolniej, wiesz, tam 20 na godzinę. Co to jest? To jest tradycyjna polska taka knajpa, wieczerza. Zawsze na spotkaniu, jak się chce uhonorować gościa z zagranicy. Francuzi jedzą bagietki, Włosi jedzą makarony i pizzę, a Polacy McDonalda. A Polacy jedzą makaron z truskawkami. A to skoro jak McDonalda nie stać, to wtedy... Бачком, не иди просто, боком. О, еще больше боком. О. Тяжеленький. Все, 3, 2, птичка. Извините, Я сподіваюся, що це трапило на камеру. Твой твар. Его можно вроде на стоп-кадр поставить. Какой такой? Не. Гляньте, що наробилося. Пластик унізе подрався. Я не ведаю, що він просто тут, мені здається, він старий і оторвався. Кстати, коли ви не ведали, ось основний барабан, який у бубнача йде, він снейр по-ангельську називається, сольник, малий, дробник, працовний, робочий, як хочете. То тут є струни. І вони роблять увесь цимус, коли ви хочете барабанний дробот робити і всяке таке. Ну і ось наш подструнник. А що тут це? О, зовсім інна справа. Зовсім інна реч. Справа у суді може бути. Сам себе. Ось так і проходить процес навчання білоруської мові. Щось ти знаходиш, де у тебе є помилки, і потім контролиш. Сочиш за собою, що ти кажеш, в сенсі як кажеш. Що я кажу, я не завсёды сачу. П'єм. Віка, які тиждень тому попросила приготувати холодник. І на, получаете аметисты. Обов'язково бульба з приправою до бульби обсмажена. І холодник. Ну і все. Это было варто того, подшакать столько. Бульба такая соленая, с приправами.
там календра, чего там тільки нема. И холодным. Есть там приправа для сім'я? Угу. Я менавіта її додавав. Ой. І яєчко. І укропчик. Калі ты хацеў бы мне дапамагчы і не ведаеш як, то я пакіну ў апісанні спасылачку на Buy Me a Coffee. Гэта такі сервіс, які дапамагае пераводзіць з вашага рахунку і гаманца грошы у мой. Дзякуй за віртуальную каву і дзякуй за падтрымку. Пакуль. Ну всё, можете мяне павіншаваць. Сёння я атрымаў сваё ВНЖ. Я думаю, что вы... Я спадзяюся, вы зараз шчаслівыя за мяне. Ой. Гэта цягнулася паўгады. Я легалізоўваўся. Дзякуй Барису. А я тільки подалася. А Віка сёння хадзіла у адзін дзень хадзіла адбіткі здымаць на ВНЖ. Дык вось, я у мінулым лістападзе падаўся па міжнароднай ахове. Есть такие, что-то дублинский, які документ. И краины, якія подписали, скажем, гэтае пагадненне, яны могуць табе даваць притулак у будь-якіх, ну не у будь-якіх, а у нейкіх ситуациях, калі ты себе ў сваёй краіне адчуваеш небяспечна, не можаш нідзе там схавацца і гэтак далей. Гэта, я так разумею, можа датычыцца ЛГБТQ плюс суполак, а гэта можа датычыцца, як у маім выпадку, беларусаў. Выбары, не выбары, в сэнсе все, што шло пасля. І ад мяне патрабавалася з сабой браць толькі пашпарт, маю гісторыю Бенджаміна Баттона. І чакаць. Чакаць, і што самае паскуднае, калі у вас няма працы на момант падачы, як я зразумеў, то у вас у мяне забралі пашпарт, і я не мог нідзе працаваць афіцыйна. І вандраваць. Ну, в сэнсе, у мяне бы грошай не было. Вось. Так, і нельга выязджаць за межы краіны. І ў гэты час вам плоціцца просто агромністыя грошы ад Rzeczy Посполитой Польskiej, аж цэлых 25 злотых у дзень. 25 злотых у дзень, то бок у месяц я атрымліваў 750 10 ў сярэднім злотых. Ой, кава, ой, добра. 750 злотых, і гэта ў далярах амаль 200 даляраў. Для параўнання, што такое 25 злотых на дзень? У нас каля хаты 15 злотых каштуе шаурма. Пакунак рыса кілаграм, гэта 3 злотых. Кілаграм курыцы, на зніжцы сёння мяса з нагі курчака 12 злотых. Ты взял? Я не браў, не это самае. Я не хацеў сёння закупляцца. Не ведаю, тупануў. Вось. І гэта добра. Да, мне не было настроя просто это хадзіць, займацца гэтым. Вось. І табе могуць прадставіць як. Табе могуць надаць таксама да гэтых грошаў інтэрнат, ты ў сэнсе, калі тебе няма хаты дзе жыць, ты можаш жыць у інтэрнаце. Я могла здаць тебе ў інтэрнат. Да, ты могла мне здаць Віку ў інтэрнат. Што ты раней не казаў? Ну, вось кажу. А ўжо ўсё. І пасля атрымання, скажем, дэцызіі, рашэння, вы можете таксама падацца на дадатковую нейкую інтэграцыйную сістэму, якая вам будзе выплачваць штосьці 1300 злотых у дзень, да вас прыйдзе нейкі... Ой, у дзень кажу. Да, было б добра, калі б дзень было. Вось. Да вас прыйдзе соцпрацоўнік, сацыяльны працоўнік. Ён будзе глядзець на вашу умову і будзе спрыяць таму, каб вы неяк... Як это? Так, уліваліся у грамадства. Якія падводныя камяні і не падводныя камяні? Падводныя камяні я не магу уязджаць у Беларусь. Але я і так не магу уязджаць у Беларусь, таму гэта адпадае. І таксама нельга заходзіць... Фактычна я магу уехаць у Беларусь, але ў мяне адразу анулюецца мая
моя карта пабыту гэтага, дэцызія. І, магчыма, я анулююся, калі уеду ў Беларусь. І таксама нельга заходзіць на амбасады беларускія. Вось. Таксама анулюецца. А плюсаў да халеры просто праз такую падачу вы атрымліваеце бясконцы просто до конца жыцця гэтае рашэнне, і на падставе гэтага вы можете мяняць свае карты пластикавыя, в сэнсе ВНЖ, Residential Permit. Вы просто мяняеце кожныя 2 гады да моманту, пакуль не атрымаеце сталы побыт, і потым вы можете атрымаць ўжо грамадзянства. Ці пакуль не падохне хтосьці. Нават у такім выпадку все адно, калі нават праблема развяжецца у Беларусі, усё адно у тебе дэцызія можа до конца жыцця быць. У такім выпадку можаш напісаць, што ты адмаўляўся ад яе. Вось. У вас аўтаматычна даецца дазвол... Я думаю, не трэба пісаць, ты просто заезжаешь в Беларусь. Да відзення, і все. Вам аўтаматычна надаецца права працаваць, вам не трэба нікому пісаць, калі вы хочаце кудысьці ўладкавацца на працу. Можете адкрываць ІП. Вы, фактычна, у вас той самы сталы побыт, на які вы не можете галасаваць, ну і займаць нейкія палітычныя пасады. Ну і на падставе гэтага таксама можна атрымліваць праязныя дакументы, што для беларусаў актуальна, таму што мой пашпарт скончыцца, вось тэрмін дзеяння наступным жніўню, і далей я буду кожны год праз гэтую, вось на падставе гэтага дакумента атрымліваць праязны такі дакумент польскі. Не праязны на аўтобус, як раней, думаю. Дакумент, які амаль замяняе пашпарт. Зараз беларусы могуць атрымліваць яго у спрошчанай форме на падставе будь-якой, як я зразумеў, візы. І гэта да, не памятаю, 6 летам скончваецца. Можа, працягваць будуць. Я думаю, што будуць працягваць гэтую працэдуру ў такім відзе. Ну вось, таму віншуйце, і Віка будзе да мяне далучацца. На падставе майго рашэння таксама атрымаю ВНЖ. Купі. О, колькі гразіста з цябе тут льецца. Ой-ой. Стой. Молодчинка. На, ще один. Ну на тобі ще один бурачок. Ти малайчинка. Тримай. Дякую вам усім, жэўжыкі, за тое, што праглядзелі сённяшні вложык. Я буду вам шчыра ўдзячны, калі вы паставіце падабайку, падпішыцеся на мой канал, напішыце каментар, як гэта відэа было, увогуле свае эмоцыі пры праглядзе. Я буду, паўтаруся, шчыра ўдзячны. І всё, всім пакуль!